Максима Урбановича, брата беларускага добраахвотніка Дзяніса Урбановича, не выпусцілі на волю. Яго ўтрымліваюць у камеры следчага ізалятара КДБ, паведамляюць крыніцы нашага тэлеканалу. Прывітанне, вы глядзіце студыю Белсат. Гэтую гадзіну з вамі Віталь Цыганкоў. Дональд Трамп уводзіць тарыфы супраць усяго свету. Ці не прывядзе гэта да новай вялікай дэпрэсіі? Калі гэта не проста стратэгічны фінт, каб потым паспрабаваць дамовіцца сам-насам з асобнымі краінамі пра зніжэнне тарыфаў, гэта можа быць катастрафічнай праблемаю ў сусветнай эканоміцы. Краіны НАТО абмяркоўваюць магчымасць росту ваенных выдаткаў, каб быць гатовымі даць адказ Расіі ў выпадку нападу, а генерала Лукашэнкі пагражаюць вучэннямі. Мы сабраліся ў асабліва важны час для нашай агульнай бяспекі, калі праблемы занадта вялікія, каб нехта з нас мог даць ім рады самастойна. Абяцалі дацягнуцца да кожнага. Ці сапраўды ў менскага рэжыму такія доўгія рукі, каб дастаць сваіх апанентаў за мяжою? Праводзіць далейшыя дзеянні, скіраваныя на тое, каб расследаваліся злачынствы супраць чалавечнасці, здзяйсняемыя рэжымам Лукашэнкі, бо менавіта экстэрытарыяльны пераслед з'яўляецца доказам гэтых злачынстваў супраць чалавечнасці. Дзень вызвалення Амерыкі. Гэтак Дональд Трамп назвал увядзенне тарыфаў на тавары з большасці краінаў свету. Для кагосьці ўвялі 10% тарыф, аднак 60 дзяржаваў атрымалі індывідуальныя мыты, зусім іншыя лічбы. Эканамісты кажуць пра пагрозу сусветнага эканамічнага крызісу. Палітыкі спрабуюць дамовіцца, амерыканцы пратэстуюць на вуліцах. Уладзіслаў Корсак працягне. Найгоршыя дні для фондавага рынку ЗША за 96 гадоў. Гэтак амерыканскі эканаміст Райан Камінгс ацэньвае наступствы распачатай другога красавіка гандлёвай вайны Трампа. Гэта бадай адзінае буйное падзенне ў гісторыі Амерыкі, звязанае з пастановаю прэзідэнта, дадае ён. Прэзідэнты, прэм'ер-міністры, каралі, каралевы, паслы і ўсе астатнія хутка будуць тэлефанаваць, каб прасіць пра вызваленне ад гэтых тарыфаў. Я кажу, адмяніце свае ўласныя тарыфы. Пакуль жа на фондавым рынку ЗША штодзень падае вартасць амерыканскіх кампаніяў. Адпаведна, зніжаюцца і асноўныя фондавыя індексы. Адчуюць на сабе гэта звычайныя амерыканцы праз значнае падаражэнне замежных тавараў, у першую чаргу камп'ютараў і электронікі. На іх Трамп устанавіў асобнае мыта. Амерыканская эканоміка пад пагрозаю інфляцыі. Калі гэта не проста стратэгічны фінт, каб потым паспрабаваць дамовіцца сам-насам з асобнымі краінамі пра зніжэнне тарыфаў, гэта можа быць катастрафічнай праблемаю ў сусветнай эканоміцы. Не чакаючы надыходу крызісу, у розных гарадах ЗША і Еўропы ў суботу прайшлі масавыя акцыі пратэсту супраць палітыкі амерыканскага лідара. Толькі ў самой Амерыцы адбылося больш за 1400 такіх маніфестацыяў. У іх узялі ўдзел агулам да 600 000 чалавек. На палітычным узроўні Кітай адказаў люстэркавым 34% мытам на ўсе амерыканскія тавары. Еўразвяз, супраць якога Злучаныя Штаты ўвялі 20% мыта, рыхтуе захады ў адказ. Пакуль жа спрабуе заклікаць Трампа да здаровага сэнсу. Тарыфы прычыняць шкоду спажыўцам ва ўсім свеце. Гэта адчуецца неадкладна. Мільёны грамадзянаў сутыкнуцца з больш высокімі рахункамі за прадукты. Лекі і транспарт будуць каштаваць даражэй. Інфляцыя вырасце. Агулам дадатковае мыта Трамп увёў супраць 185 краінаў, тэрыторыяў і рэгіёнаў. У асноўным з шэрагу традыцыйных хаўруснікаў ЗША. Трапілі ў спіс выспы, дзе жывуць толькі пінгвіны і марскія коцікі. А вось Расіі, Беларусі, а таксама Ірану, Кубы і Паўночнай Карэі ў пераліку няма. У адміністрацыі Трампа патлумачылі, што з гэтымі краінамі не вядзецца гандлю праз дзейныя санкцыі ЗША. Уладзіслаў Корсак, Белсат. Што ж, а зараз абмяркуем гэтую, безумоўна, самую галоўную на сёння міжнародную тэму з нашым экспертам. З намі на сувязі Лев Львовскі, эканаміст, акадэмічны дырэктар Цэнтру эканамічных даследаванняў «Бірок». Лев, прывітанне.
Якая ваша ацэнка, як рашэнні Трампа па тарыфах паўплываюць на сусветную эканоміку ЗША, ці падзяляеце вы ну, скажем так, алармісцкія меркаванні, што гэта можа прывесці да пэўнай дэпрэсіі нават, да пэўнага зніжэння ВУПу па ўсім свеце? Ну, надо разделить. Алармистские, да, но пока что все-таки не настолько катастрофические. Тарифы — это всегда плохо, особенно то, как сейчас они вводятся, то есть буквально с потолка берутся цифры, вводятся американцами против, в том числе, своих главных союзников, главных торговых партнеров. Все это не принесет ничего хорошего ни этим торговым партнерам, ни самим Соединенным Штатам. Результат будет более высокие цены в Америке. Результат будет в том, что экономический рост замедлится, но все-таки надеюсь, что в спад он не превратится. То есть будет все хуже, но пока что мы не говорим о рецессии. Серьезная рецессия может начаться, если вот сама экономика нездорова, и тут еще ее провоцируют таким негативным шоком. Если же подлежащая экономика окажется более или менее здоровой, там не окажется каких-то структурных проблем, как, например, это выяснилось в 2008 году, то нас просто ждет ухудшение, но не большой экономический мировой кризис. Лев, Конечно, тут много еще будет, да, извиняюсь, еще многое будет зависеть от того, как будет ситуация развиваться. То есть вот уже в вашем репортаже сказали, что Китай ответил своими встречными санкциями. Многое будет зависеть от того, кто еще ответит, кто пойдет на какие встречные меры и насколько Америка будет настаивать на вот этом своем плане. Безумоўна, зараз пераважна мы в сродках масавай інфармацыі чуем крытыку ў бок гэтага рашэння адміністрацыі ЗША Дональда Трампа, але все-таки у яго ёсць нейкія свае матывы і аргументы. Прынамсі, ён заяўляе пра тое, што вырасце вытворчасць у ЗША і амерыканскі бюджэт будзе напаўняцца гэтымі тарыфамі, а з бюджэта ён зможа раздаваць, скажем, людзям, зніжаць падаткі. Чаму вы лічыце гэтыя аргументы, можа быць, недастаткова пераканаўчымі? Так я зразумеў з ваших дописов в Фейсбуку и іншых ваших интервью. Да, тут Дональд Трамп, он, кажется, перенял стратегию у Александра Лукашенко. Он говорит много разных вещей, видимо, ориентируясь на разные куски своей аудитории. Кому-то он рассказывает сказки, которые совсем легко опровергнуть. Ну вот если мы говорим о том, чтобы использовать тарифы как способ взимания налогов, то есть, например, попытаться заменить налог на доходы физических лиц тарифным налогом, то это безусловное ухудшение. Тариф — это грубый инструмент. Тариф всегда означает, что это сумма тарифа на потребление плюс субсидия домашним производителям. Любой конкретной цели можно добиться более четким инструментом. Если не хотите, чтобы люди потребляли, можно ввести налог на потребление. Если хотите помочь домашним производителям, дайте им субсидию, снизьте им налоги. Если попытаться взимать эквивалентную сумму не через прямые налоги, а через тарифы, то в итоге всем будет хуже. То есть в итоге домашние покупатели, то есть граждане США, заплатят больше. Не в 2 раза больше, но больше там по разным моделям на 2 процентных пункта -5 процентных пунктов. А ваша версія, чаму гэта адміністрацыя Трампа не разумееце? Можа, ведаеце, калі был, напрыклад, любыя эканамічныя крызісы ці любыя эканамічныя праблемы, ёсць заўсёды нобелевскі лаўрэат па эканоміцы, які адстойвае адно меркаванне, а іншы нобелевскі лаўрэат па эканоміцы, чалавек з не меншым статусам, адстойвае супрацьлеглае. Можа, у Трампа ёсць эканамісты, которые не згодны з гэтай вашай логікай? Экономисты, безусловно, у него какие-то есть, но нобелевских лауреатов, я боюсь, вы в их рядах не найдете. И даже много каких-то высоких, знаменитых экономистов вы тоже не отыщете.
Что касается там другого аргумента, что это может как-то помочь развиваться США, может быть, сделать США вновь индустриальной державой, то этот аргумент, если говорить экономически, а не политически, он тоже, на самом деле, разбивается об стенку. США постиндустриальная держава, США, собственно, богаче, чем индустриальные страны. Именно поэтому производить индустриальные продукты в США и невыгодно, потому что в США люди работают за большие деньги, они производят то, у чего больше добавочная стоимость. Кроме того, в США нет никакой безработицы. Если представить себе, то США бы сейчас начали себя сами обеспечивать индустриальными продуктами, то вопрос, кто же этим будет заниматься. В США не бегают никакие там толпы безработных, мигрантов в США сами выселяют. То есть экономической логики тут на самом деле найти очень сложно, но можно найти какую-то политическую. Я не совсем политолог, на самом деле далек от этого, но судя по тому, что рассказывают, есть какая-то основа аудитории Трампа, это люди из так называемого ржавого пояса, им нравится эта идея про какой-то золотой век Америки, который был когда-то, сделаем Америку снова великой, то есть значит, что Америка сейчас, по их мнению, менее великая, чем была 20, 30, 40 лет назад. То есть для них, возможно, это самоценно, что вернутся заводы Зразумела. ценой того, что все американцы будут жить хуже. Але супраць Беларусі, як і Расіі, гэтыя тарыфы не былі ўведзены. Адміністрацыя ЗША тлумачыць, што, маўляў, і так вялікага гандлю паміж краінамі няма, бо супраць Беларусі введзеныя санкцыі. Але тым не менш, пры тым разгортванні падзею, якое вы апісалі, як можа гэтая новая эканамічная рэальнасць уплываць на Беларусь, хаця б ускосна, а не непасрэдна тарифами? Да, действительно, напрямую эта ситуация вряд ли отразится. И для России, и для Беларуси США очень далеко не главный торговый партнер. Косвенно ситуация повлияет через мировые рынки. Тут, опять же, все будет зависеть от того, насколько будут развиваться эти торговые войны. Если все пойдет по, скажем так, самому крутому и неприятному сценарию, это действительно может подтолкнуть к мировой рецессии той или иной силы. Скорее всего, опять же, базово будем ожидать, что небольшой рецессии. Тем не менее, рецессия для нас, наверное, в первую очередь это означает, что цены на нефть припадут. Беларусь и Россия зависят от цен на нефть. Для нас, наверное, первый минус будет в этом. Другая вещь, вероятно, тут конкретно белорусский кейс, учитывая санкции на Канаду, канадский калий, он может как-то начать идти больше куда-то в сторону от американского рынка. Не знаю, как это будет. Тут я боюсь, наверное, когда американцы это заметят, они отменят санкции на калий. Если еще не написали там какой-то специальный экскьюз для них. Так вот, если канадский калий пойдет больше в сторону мира, соответственно, белорусского калия надо будет меньше. Калий достаточно далеко для наших... третья, коли ласка, да. Угу. Да, и третий эффект будет через Китай. То есть, опять же, мы не сильно торгуем с Америкой, но Китай-то сильно торгует. Для Китая США это главный торговый партнер. Если все будет плохо с этой торговлей, значит, что может начаться какое-то замедление активности, как минимум, в Китае. Если не рецессия, Китай, наверное, кстати говоря, больше подвержен рецессии, чем США, там явно больше каких-то структурных проблем. Тогда мы, наверное, с одной стороны сможем что-то выгадывать в том, что позиция Китая слабнет. Лев, и коротенько, может быть, на 30 секундок. Так, на 30 секундок такие практичные парады экономиста, бо в таких ситуациях люди Беларусі думают, что вырашаць, и многие зараз экономисты сусветныя кажуць, что от гэтага можа, это наўмысная политика Трампа трошки знижать курс даляра в адносіны да іншых валютаў. Ці может быть, что и в Беларусі он знизится? Пора бегчы куплять даляр, ці можа пачакаць трошки? Нет, по валюте тут я предсказаний дать не смогу. Если действия Трампа будут восприниматься как то, что Америка теперь более непредсказуема, ей можно меньше доверять,
то это будет ослаблять доллар. Если санкции будут введены не на неделю, не на месяц, а вот это будет новая реальность, то доллар может и серьезно укрепиться. Тут могут быть абсолютно противоположные движения, поэтому вот советовать там покупать или продавать доллар сейчас я бы не стал. Дякую, Лев Львовскі, за ваш глибокий аналіз. Економіст, академічний директор Центру економічних досліджень «Бірок». Да наступнай тэмы. На гэтым тыдні міністры абароны краінаў НАТО сустрэліся ў Варшаве, а міністры замежных справаў дзяржаў Паўночна-Атлантычнага альянсу ў Брусэлі. Дамовіліся пра намер у разы павялічыць вытворчасць зброі і снарадаў, абмеркавалі вайсковую дапамогу ўкраіне. Уладзіслаў Корсак працягне. У Швецыі распачалі маштабную мадэрнізацыю бамбасховішчаў. 64 тысячы бункераў па ўсёй краіне, у якіх могуць схавацца да 7 мільёнаў чалавек, мусяць быць гатовыя абараніць людзей нават ад ядравага удару. На адпаведныя работы ўрад выдзеліў каля 9 мільёнаў еўраў. Да 2030 года Швецыя збіраецца дасягнуць 3,5% ВУП вайсковых выдаткаў. Швецыя толькі адзін з прыкладаў павелічэння выдаткаў на абарону на еўрапейскім кантыненце. Ключавым фактарам тут сталася палітыка адміністрацыі Злучаных Штатаў Амерыкі. У першую чаргу пагрозы Трампа выхадам ЗША з НАТО. На фоне расійскай агрэсіі ва ўкраіне гэтага хапіла для перагляду вайсковых бюджэтаў. Асабліва востра на патрабаванні Трампа адрэагавалі тэрытарыяльна блізкія да Расіі краіны ўсходняй Еўропы. Гэтак Польшча сёлета плануе павялічыць абаронныя выдаткі амаль да 5%. Краіна актыўна ўкладаецца ў закуп сістэмаў абароны ды плануе абавязаць праходзіць вайсковую падрыхтоўку ўсіх грамадзянаў мужчынскага полу. Краіны Балтыі, якія згодна з прагнозамі вайсковых аналітыкаў могуць быць першымі на шляху расійскай арміі, актыўна інвестуюць у супрацьпаветраную абарону і кібербяспеку. Лакаматывам жа зменаў сталася Нямецчына, што доўгі час крытыкавалася за сваю стрыманасць у ваенным плане. Сёлета краіна абвясціла аб стварэнні адмысловага фонду ў 100 мільярдаў еўраў для мадэрнізацыі ўласнай арміі. Павялічваюць выдаткі на абарону Францыя, Вялікая Брытанія і Нідерланды. Перагляд абароннай стратэгіі адбываецца нават у Румыніі. Краіна засяроджваецца на ўмацаванні супрацьпаветранай абароны і вайскова-марскіх сілаў. У сваю чаргу хаўруснік Расіі Лукашенка ў гэты чацвер сабраў Савет бяспекі, каб абмеркаваць распрацаваную канцэпцыю. Важнейший документ стратегического планирования. И он затрагивает основные интересы людей, их жизненные приоритеты. В первую очередь гарантии мира и безопасности. А вось тое, як могуць бараніць той самы мір і бяспеку, маюць прадэманстраваць на супольных з Расіяй вучэннях «Захад-2025» у верасні. Мы это делаем для себя и показать, в общем-то, что мы готовы себя защищать и никому не угрожаем. На гэты ж месяц на тэрыторыі нашай краіны плануюць правядзенне манёўраў у межах трэнаванняў войскаў АДКБ «Баявое братства». Уладзіслаў Корсак, Белсад. Што ж, і зараз гэтую тэму мы працягнем у размове з нашым наступным экспертам. Гэта Іван Ступак, вайсковы эксперт, былы супрацоўнік СБУ Службы бяспекі Украины. Иван, привитание. Да, здравствуйте, спасибо за приглашение. Давайте пачнем, можа, вот с гэтай трагічнай навіны апошніх дзён, калі Расія нанесла удар по Крывому Рогу на фоне так званых перамоваў пра замірэнне. Мы бачым гібель мірных жыхароў, дзяцей. Па-вашаму, пра што гэта сведчыць? Гэта было ў рамках іхніх звычайных удараў, якія яны час ад часу наносяць, ці гэта нешта было, як нейкае пасланне спецыяльнае? Я думаю, про послание уже речь не идет. Никакие послания не актуальны, не важны, не интересны. Это, как они называют, текущая работа по поражению целей на территории Украины. А мы с вами прекрасно увидели, как попали не в военных, не в каких-то наемников, не каких-то иностранных инструкторов, попали в детей, попали в мирное население. То огромное количество журналистов, которые присутствовали на месте, они не смогли увидеть это. Ни ботинка, ни кепки, ни фуражки, которые могли принадлежать военным, украинским, иностранным, только дети, только гражданское население. Поэтому это снова и снова очередной удар
по каким-то объектам, которые Российская Федерация считает военными, но по факту они есть гражданскими. К сожалению, это было раньше, к сожалению, это будет еще длиться в течение этой войны, сколько она будет продолжаться. Прэзідэнт Зеленскі ўжо выказаў такую, ну, скажем, крыўду пра тое, што ЗША не адрэагавалі на гэты ўдар па Крывым Розе дастаткова, ну, скажем, адэкватна, як бы ён хацеў, як бы хацелася, можа, всему свету. Ці не было, вот, можа быць, мы упусцілі нейкай рэакцыі, і як у краіне ацэньваюць цяперашнюю пазіцыю ЗША? Ну, мы прекрасно видим, позиция США, она стала немножко больше похожа на страусиную. Поясню, в каком виде. Даже посол Соединенных Штатов Америки в Украине, она прокомментировала этот удар, сказала, вот удар, вот люди погибли, но она просто очень аккуратно забыла название страны, которая нанесла удар. То есть из ее текста складывалось впечатление, что просто какая-то неизвестная страна, неизвестная организация ударила по Кривому Рогу. То есть мы видим политику Соединенных Штатов такая: не ссориться с Российской Федерацией, обойти ее стороной. Как мне кажется, возможно, я предполагаю, могу ошибаться, это часть стратегии дать возможность Российской Федерации, лично диктатору Путину, пространство для маневра, возможно, показать, что смотри, у тебя есть свобода, да, мы тебя не обвиняем, мы на тебя, по крайней мере, сейчас не накладываем какие-то большие ограничения, но если ты не будешь работать в том ключе, в котором мы видим, не будет там достигнуто какой-то договоренности, то мы оставляем собой право нанести, там, не знаю, по тебе удар санкционным оружием в таких размерах, каким посчитаем нужным. Ну, в Украине, к сожалению, ну не то, что к сожалению, нет, я констатирую, в Украине очень такое снисходительное отношение к США. Мы видим, что там происходит, мы видим, какая политика Дональда Трампа к бизнесу, к своим соседям, поэтому ничего удивительного нету и никаких обид. То есть такая вот ирония от того, что происходит. Был большой союзник, но, к сожалению, сейчас превращается просто в нейтральную страну. З гэтага пункту гледжання, як на сёння, бо сітуацыя мяняецца кожны дзень, як вот на дадзены момант нашага інтэрв'ю ацэньваюць у Кіеве магчымасць, ну, таго самага часовага хаця бы замірення, пра якое ідуць перамовы апошнімі тыднямі? Я вам теперь скажу очень большую информацию, которая, возможно, сейчас еще нету в публичном пространстве, следующим образом. Идет большая работа к тому, чтобы действительно на горизонте конец весны, начало лета 2025 года снизить в несколько раз интенсивность боевых действий, а в максимальном случае даже выйти на какие-то мирные переговоры. Причем не просто какие-то частичные договоренности, а именно вот всеобъемлющее масштабное соглашение. И ключевым аспектом в этом будущем соглашении укладывается энергетика. Энергетика, газ, нефть Российской Федерации, которые, по видению американцев, должны поставляться снова в Европейский Союз с использованием Nord Stream 1, Nord Stream 2, которые сейчас повреждены, но вы прекрасно знаете, что идет работа, переговорная работа американской стороны в лице бывшего посла Соединенных Штатов Америки в Германии господина Грюнелла, по тому, чтобы выкупить частными инвесторами американскими эти газовые нитки, вернуть газоснабжение из Российской Федерации в Германию, а потом в Европу, вернуть нефтепровод «Дружба», который идет из Российской Федерации через Беларусь, и там есть северная ветка, идет в Польшу и Германию, есть южная ветка, которая ведет в Венгрию, Словакию и в Чехию, вернуть их в активное положение. То есть нефть, газ должны работать. И я знаю достоверно, что сейчас это вот краеугольный камень, о котором ведутся сейчас переговоры Европейским Союзом, Соединенных Штатов Америки, Российской Федерации, и ключевым условием будет прекращение ведения боевых действий, и тогда возобновится снова газопоток и нефтепоток из России в Европейский Союз. Коли казать про что еще очень важно. Да, Крыловск. Последнее, что еще очень важно, что сейчас немецкий регулятор до 9 числа ограничил процедуру банкротства Nord Stream 1, Nord Stream 2, и, насколько я знаю, политическим руководством Германии уже есть между собой консенсус, что мы снова запускаем эти газовые потоки. Это можно сделать. Поэтому я предполагаю, что ориентировочно в мае месяце мы услышим первые новости о том, что газовые потоки готовятся к восстановлению, готовятся к приобретению. И вот это будет процедура возврата Российской Федерации, к сожалению, снова
в большую игру. Хотя с другими уже цифрами, другие цифры по деньгам, которые они могут зарабатывать, намного меньше будет. Калі казаць больш стратэгічна вось пра тую тэму, якая была ў нашым сюжэце, пра ролю Европы і пра тое, што на фоне таго, што палітыка Амерыкі змянілася, як вы сказалі, это стала нібыта як нейтральная краіна, такой вялікай дапамогі Украіны, магчыма, ўжо не будзе з боку Вашынгтона, то па-вашаму, ці па адчуванню, скажам, афіцыйнага Кіева, ці верыце вы, што Еўропа гатова пераняць вось гэтую ношу лідарства в Европе і лідарства в гэтай вайне па дапамозе Украіны, ці все-таки, як многія выказваюць на гэты конт скепсіс, ці гатовы яны абараніць і Украіну, і патэнцыйна сябе, бо многія кажуць пра пагрозу Расіі самой Европе? Шикарный вопрос. Отвечаю. Я вижу, что Европейский Союз, отдельные страны Европейского Союза готовы брать на себя такую ответственность. Они готовы быть risk-takers. Великобритания, Франция, Германия. Обратите, пожалуйста, внимание на Германию. Впервые с 1933 года, внимание, 1933 год, кто помнит историю, тот сразу поймет, о чем речь. Германия объявила о масштабном перевооружении своей армии. 500 миллиардов евро, которые будут выделены на реконструкцию немецкой армии. То есть есть страны, которые берут на себя ответственность. Мы прекрасно понимаем, что не знаю, там, Греция, Португалия, Испания, им не до этого. Это южные страны, у них туристы, им не нужна никакая война, но страны, которые большие, которые граничат с Российской Федерацией, которые граничат с Украиной, которые осознают, какая угроза идет от Российской Федерации, они готовы вкладывать деньги в свою оборону. Да, это будет не скоро, я предполагаю, это ориентировочно горизонт 5-10 лет. Ну, то есть первые 5 лет будет трудно, но потом действительно Европа выйдет на такие заданные параметры, и я думаю, этот паровоз уже нельзя будет остановить. И последнее. Я знаю достоверно, что в отдельных правительствах Европейского Союза уже для себя на уровне людей, на уровне людей, которые принимают решения, принято решение такое. Даже если завтра, например, завтра, послезавтра, в следующей неделе господин Трамп уйдет в отставку, вместо него придет какой-то другой президент, который извинится за все то, что произошло, возврата больше нету. Точка невозврата в взаимоотношениях с Соединенными Штатами Америки пройдена. Нужно теперь рассчитывать только на себя. Што ж, мы павінны паговорыць пра беларускі аспект, бо бліжэйшыя месяцы, дакладней там і верасні будуць тыя ж самыя вучэнні захад, которые столькі прынеслі турбот суседзям Беларусі, і калі ў 22-м годзе войскі засталіся расійскія, і адсюль менавіта з тэрыторыі Беларусі атакавалі Кіеў, то наколькі, па-вашаму, зараз верагодна магчымасць уцягвання Беларусі ў вайну Расіі супраць Украіны? На сёння многія эксперты ўжо паставілі кропку в гэтым пытанні, але іншыя заявляюць, што ўсё магчыма і гэта нельга выключаць. Ну, давайте, теоретически это может быть, еще раз, это может быть. Мы видели за 3 года этой войны, что даже самые нереальные сценарии, которые, казалось бы, господи, ну это сумасшествие какое-то, они оказывались рабочими. Поэтому мы оставляем какой-то там, процент, полпроцента вероятности, что Беларусь может быть втянута в эту войну. Да, даже путем, не знаю, там, не спрашивать у Лукашенко, хочет он, не хочет, не знаю, там, отстранить его каким-то путем от власти и самим принять решение о вовлечении Беларуси. Это все может быть. Но, как по мне, сейчас самый такой реальный вариант — Республика Беларусь, она пытается получить опыт от российской армии, потому что вы прекрасно знаете, что у белорусской армии опыта военных действий нету. Последний более-менее опыт военных действий, который можно как-то там с натяжкой натянуть, был у белорусской армии. Это афганская авантюра времен Советского Союза. После этого боевых действий не было. Вся армия, она замерла вот в тех параметрах конца 80-х, начала 90-х. Так, да, 90-х годов. 80-х, начало 90-х годов. Поэтому пытается получить опыт максимальный от российской армии. И еще одна вот сверху вишенка. Втягивание может быть в виде размещения на территории Республики Беларусь производственных мощностей российской армии, снаряды, беспилотники, комплектующие. Расчет какой? Республика Беларусь близко, Смоленская область.
Толькі хацела якраз падзякаваць нашаму эксперту, бо падыходзіў час нашай размовы да заканчэння, але закончылася злучэнне з-за тэхнічных праблемаў. У прынцыпе, мы абмеркавалі ўсе тэмы, якія хацелі з Іванам Ступакам, і гэта вайсковы эксперт, былы супрацоўнік СБУ. У сённяшняй Беларусі маёмасць усё часцей робіцца інструментам палітычнай расправы. Схадзіў на дзень волі, страціў кватэру. З такой пагрозай сутыкнуліся беларусы эміграцыі. Паводле следчага камітэту пад арышт можа трапіць нерухомасць амаль 400 чалавек, якія бралі ўдзел у святочных імпрэзах. Але ці могуць людзі, у якіх дзяржава адабрала нажытое, разлічваць на яго будучае вяртанне? У тэме разбіралася Кацярына Гардзеева. Нельга пасадзіць, трэба пазбавіць маёмасці. Такі прынцып апошнімі гадамі ўжываюць дзейныя ўлады ў дачыненні сваіх апанентаў. Гэтак напрыканцы сакавіка пад арышт трапіў бацькоўскі дом медыяменеджера Беларусьтумору Аляксея Дзекавіцкага. Раней рэжым сканфіскаваў у сям'і дзядулеву хату. У былой палітзняволенай Антаніны Канавалавай забралі маёмасць. Пра гэта яна расказала ў эфіры «Обычного утра». После того, как я уехала, у нас арестовано полностью все имущество. Мое, мама и папы. Першымі пазбаўляць маёмасці пачалі найбольш небяспечных для рэжыму апанентаў. Гэтак сям'я Цапкалаў страціла трохпакаёўку ў Менску з месцам на паркінгу. Кватэра каштавала новым уладальнікам менш за рынкавую цану. Яе прадалі за $120 000. Праз аукцыён сышла кватэра Ціханоўскіх за $80 000. Распрадалі загарадны дом Форд Фіеста 2015 года ды калекцыю гадзіннікаў галоўнага канкурэнта Лукашэнкі на прэзідэнцтва ў 20-м Віктара Бабарыкі. Упаляваў рэжым і нерухомасць чальцоў каардынацыйнай рады. У 2023 годзе напярэдадні выбараў у протапарламент сілавікі выпісалі 145 пастановаў на арышт маёмасці кандыдатаў і актывістаў. Гэтак дома пад Валожным пазбавілі дэлегата рады трэцяга склікання актора Ігора Сігова. Каб вы разумелі, што я чуў, першае, то зразумела, гэта была нецэнзурная лексіка, што я произнёс. Але потым я зразумеў: Ігор, а што ты хочаш? Ты пашоў супраць улады. Тым больш, што я ведаў, што так можа быць. Болеча? Так. Лукашысты ведаюць, куды біць. Зламала гэта мяне? Не. Але пакалечыла? Так. Цяпер дом актора чакае ацэнкі. Пасля яго выставіць на аукцыён. Аднак новым уладальнікам, якія наважацца набыць канфіскаваную маёмасць, радавацца не варта. Такія ўгоды маюць юрыдычнае абмежаванне. Напрыклад, часовую забарону на перапродаж ці пераафармленне. Да таго ж, у міжнародным праве існуе паняцце рэстытуцыі. Когда мы говорим о реституции, мы говорим, скорее всего, о каких-то возмещении прав, да, которых у нас забрали, и не только прав, я имею в виду в широком смысле недвижимость или прав, которых нас лишали, лишение свободы в том числе. Это может быть пересчитано в денежном эквиваленте, и как минимум, как я уже сказал раньше, это должно быть извинение. Цяпер у Беларусі не дзейнічае ніводная прававая норма. То і законы рэстытуцыі пакуль як прывід. Але захады набудуць моц пры жаданні новай улады наладзіць стасункі з міжнароднай супольнасцю. Канцэпцыя аб справядлівасці, што падрыхтаваў офіс Светланы Ціханоўскай, апісвае, як будзе праходзіць працэс кампенсацыі. Государство компенсировать будет все обоим сторонам. И здесь, опять-таки, будет суд решать, насколько нужно будет компенсировать человеку, который купил эту квартиру. Да, и за какую сумму. Здесь все кейс-бай-кейс. Может быть, половина суммы, может быть, вообще ничего, если недобросовестная сделка. Паводле міжнароднага права, каб прызнаць угоду недобрасумленнай, трэба даказаць, што маёмасць была адабраная праз палітычны пераслед. У выпадку Ігора Сігова сабраць адпаведныя доказы будзе нескладана. Ці будзе вам шкада гэтага чалавека, які набудзе вашу маёмасць праз гэты аукцыён? Не будзе шкада. І калі ён не ведаў, бо яму скажуць. Там з вёскі ему скажуць: ты ведаеш, хто і чаму. Паводле канцэпцыі дымсілаў рэпрэсаваныя беларусы маюць права не толькі на вяртанне сканфіскаванай маёмасці, грашовую кампенсацыю, публічнае выбачэнне, але і на штогадовы адпачынак у санаторыі. Аднак не ўдакладняецца, за кошт якіх рэсурсаў новая ўлада мусіць фінансаваць гэтую праграму.
Узнікае і маральнае пытанне, якое наўрад ці ўдасца вырашыць прававымі механізмамі. А ці можам мы жыць разам? Тыя беларусу, хто страціў, і тыя, хто набыў вось гэтую маёмасць такім чынам? Гэта дуже складанае пытанне, гэта будзе дуже складана жыць побач, разумееш, і глядзець у вочы. Але справа ў тым, што тыя, хто згубіў, і тыя, хто павярнуўся, глядзець у вочы змогуць. Паводле прынцыпаў рэстытуцыі права на вяртанне маёмасці маюць і нашчадкі рэпрэсаваных. Гэтак, пасля падзення камуністычнага рэжыму ў Польшы, дзеці пацярпелых звярталіся ў суды з патрабаваннем вярнуць бацькоўскія дамы і кватэры. Паводле некаторых справаў нерухомасць сапраўды вярталі, пакідаючы новых гаспадароў ні з чым. Іншым выплочвалі грашовую кампенсацыю. Падобную практыку ўжывала і Літва. У 2022 годзе краіна выплаціла мясцовай габрэйскай супольнасці 37 мільёнаў еўра кампенсацыі за маёмасць, нацыяналізаваную ў 40-х годах. Кацярына Гардзеева, Белсат. І зараз до нашага эфіру долучаецца палітычны аналітык Александр Фрыдман. З ім абмяркуем, між іншага, ці сапраўды спецслужбы Лукашэнкі здольныя дацягнуцца да сваіх апанентаў замежжы і чаму ў асяродку беларусаў замежжа ўсё больш скандальных і рэзанансных гісторый. Александр, прывітанне. Вітаю, прывітанне. Вітаю. Вот 3 красавіка Еўрапарламент прымае рэзалюцыю, я працытую назву, аб непасрэднай рызыцы далейшых рэпрэсіяў з боку рэжыму Лукашэнкі ў Беларусі пагрозах ад следчага камітэту. То бок настолькі гэта тэма ўжо сур'ёзная, што прымае рэзалюцыю сам Еўрапарламент. Па-вашаму, ці можа вось не толькі гэта рэзалюцыя, але ў цэлым міжнародная рэакцыя спыніць вось гэтыя рэпрэсіі, якія в тым ліку сталі і маёмаснымі з боку рэжыму Лукашэнкі? Мне падаецца, што прынцыпова не. Калі яны ішлі на гэтыя крокі, яны ведалі, які можа быць рэзананс, якая будзе рэакцыя, што, безумоўна, гэта ўсё будуць выпадкі, пра якія на Захадзе будуць гаварыць, на Захадзе будуць пісаць. Яны гэта ўсё улічвалі. Таму я думаю, што прынцыпова нічога не зменіцца, тым больш, што яны ўсур'ёз гэтыя розныя рэзалюцыі нават і не ўспрымаюць. Так што я думаю, што кардынальна нічога ў гэтым сэнсе ў Беларусі не зменіцца. Але в гэтай рэзалюцыі сказана, што вось такія дзеянні рэжыму гэта наўпроставае парушэнне тэрытарыяльнага суверэнітэту дзяржаваў Еўразвязу. То бок рэжым, калі, скажем, рэпрэсуе тых людзей, якія дзейнуюць на тэрыторыі Еўразвязу, он вмешваецца ў ўнутраныя справы Еўразвязу. Можа быць, за гэтай рэзалюцыяй могуць паследаваць і больш нейкія рашучыя дыпламатычныя ды іншыя крокі, ці зноў-такі Менску это ўсё роўна? Я б нават больш сказаў, што напэўна, што сярод тых людзей, якія могуць пацярпець, альбо ўжо пацярпелі, альбо могуць пацярпець бліжэйшым часам, ёсць яшчэ і грамадзяне розных краінаў Еўразвяза, чые інтарэсы будуць парушаны з палітычных прычынаў. Гэта таксама трэба ўлічваць. Але пакуль, ізноў жа, мы маем справу з вельмі прыгожай, моцнай рэзалюцыяй. Калі гэта ўсё застанецца на ўзроўні словаў, а ў беларускія ўлады, як мне падаецца, і лічаць, што гэта застанецца на ўзроўні словаў, то яны тут і рэагаваць асабліва не будуць. Калі будуць нейкія крокі з гэтым звязаны, там, магчыма, нейкія дадатковыя санкцыі і іншыя, альбо пытанні будуць уздымацца на вышэйшым палітычным узроўні, не толькі на ўзроўні Еўрапарламента, магчыма, гэта запаволіць нейкія працэсы ў Беларусі. Калі ізноў жа нічога істотнага не адбудзецца, яны будуць працягваць, як мне падаецца, так, як ужо пачалі. Просто, калі казаць больш стратэгічна, то напярэдадні так званых беларускіх выбараў прэзідэнта ў студзені былі развагі, што вось можа пасля іх нешта зменіцца, і паколькі Менск так ці іначай неяк заігрываў з Захадам, то чакалі, што можа быць будзе, калі не адліга, то нейкае там лёгкае умоўнае пацяпленне. А мы бачым, тут рэзалюцыя Еўрапарламента, тут рэзалюцыя польскага сейму пра непрызнанне выбараў. Бачым, што наадварот усё пагаршаецца. Чым бы вы гэта патлумачылі?
Калі паглядзець на паводзіны беларускіх уладаў, то яны відавочна разлічвалі на амерыканскі напрамак. І адпаведна, крокі пэўныя рабіліся, і публічныя заявы рабіліся. Напэўна, было шмат чаго і не публічна. Пакуль жа мы, аднак, не бачым, каб стасункі на еўрапейскім, на амерыканскім накірунку неяк істотна палепшыліся. Што тычыцца Еўропы, дык у дачыненні да Еўропы улады яны дэманстравалі і пагарду, незацікаўленасць і іншае. Так што там нейкіх рашучых крокаў і адпаведна не было. Што тычыцца адлігі, прынцыпова яна, канешне, магчымая, але Лукашенко дзейнічае па прынцыпу, што я за гэта атрымаю, бо розныя крокі ў напрамку адлігі – гэта рызыка. Лукашенко разумее, яны рызыкоўныя. Калі ўжо ісці на нейкія рызыкоўныя крокі, то было б цікава і патрэбна нешта за гэта атрымаць. А пакуль, відавочна, з амерыканскага боку, з еўрапейскага боку нейкіх такіх прапановаў цікавых для Лукашэнкі няма. І нельга не ўлічваць і знешнепалітычны кантэкст. Шмат чаго ў стасунках паміж Лукашэнкам і еўрапейскімі краінамі, Лукашэнкам і Злучанымі Штатамі будзе залежаць ад таго, як будуць выбудоўвацца адносіны паміж Расіяй і заходнімі краінамі. Давайте поговорим про іншы бок, про ситуацию ў дэмакратычных сілах. Тут два аспекта, два пытання, якое, может быть, адразу вам задам, каб у вас была магчымасць вар'іраваць свае адказы. Ці дэмакратычныя сілы ў крызісе аб'ектыўным, які просто выкліканы тым, што змаганне працягваецца даволі доўга, нейкіх перамогаў няма. І чаму так шмат зараз новых скандалаў? Гэта нейкая, просто суб'ектыўная рэч, ці гэта вынік дзеяння тых самых спецслужбаў рэжыму, которые, мэтанакіравана на гэта дзейнічаюць, і таксама этого не пазбегнеш. Я, можа быць, і не выкарыстоўваў бы вось такі тэрмін, як крызіс. Прынамсі, ці гэта сапраўды крызіс, мы зразумеем праз пэўны час. Сітуацыя, канешне, складаная для дэмакратычных сілаў, складаная ў тым сэнсе, што нейкіх рэальных магчымасцяў уплываць на становішча ў Беларусі няма. Акрамя таго, вось той капітал, які ёсць у беларускіх дэмакратычных сілах, гэта перш за ўсё стасункі з Захадам. Ён, гэты капітал, вельмі абмежаваны на дадзены момант. Што тычыцца Злучаных Штатаў, іх відавочна нейкія дэмакратычныя змены ў Беларусі на дадзены момант не цікавіць, іх увогуле не цікавіць Беларусь. А што тычыцца Еўропы, то магчымасці Еўропы на нешта ў Беларусі паўплываць, яны таксама невялікія. І вось у такіх умовах, калі ты дзейнічаеш за мяжой, не можаш паўплываць на сітуацыю ў Беларусі, а час ідзе, а рэпрэсіі там не змяняюцца, і ў Беларусі ўжо зусім іншая рэчаіснасць, як гэта было ў 2020 годзе, то, канешне, у такіх умовах стасункі ўнутры дэмакратычных сілаў пагаршаюцца, і канфлікты ўзмацняюцца. Гэта абсалютна лагічны працэс. Так было заўсёды ў гісторыі сярод тых палітычных рухаў, якія дзейнічалі за мяжой. Калі мы паглядзім, напрыклад, на сітуацыю ў эмігранцкім руху ў Іспаніі пасля перамогі дыктатуры Франка, там таксама былі канфлікты і вельмі моцныя. Калі ў цябе няма поспехаў у барацьбе з тваім галоўным ворагам, пачынаюцца змаганні, канфлікты і інтрыгі ўнутры. Так што гэты працэс, ён не здзіўляе. Гэта ў прынцыпе чаканая гісторыя. У гэтым сэнсе, як аналітык збоку, як бы вы ацэнілі дзве галоўныя, умоўна скажем, стратэгіі, якія зараз відавочна намаляваліся. Адна працягваць такое бескампраміснае змаганне і настойваць на санкцыях, другая, перш за ўсё дабівацца вызвалення палітвязняў і нават ісці на нейкія магчымыя саступкі. І гэта зараз даволі пастаянна дэбатуецца паміж рознымі, скажем, прадстаўнікамі дэмакратычных сілаў. Праблема ў тым, што вось гэтая другая стратэгія ісці на саступкі, яна нічога не дасць, бо Лукашенко не ўспрымае ўсур'ёз дэмакратычныя сілы. Што значыць не ўспрымае? Тут бы я вельмі досыць трошкі больш асцярожна б сказаў. Канешне, яны падкрэсліваюць, што гэта людзі, якія ні на што не ўплываюць, і тым не менш рэжым Лукашэнкі вельмі актыўна працуе супраць дэмакратычных сілаў. Павялічвае канфлікты, ідзе прапагандысцкая атака на дэмакратычныя сілы. Відавочна, беларускія спецслужбы працуюць супраць дэмакратычных сілаў. То бок, усё ж такі з аднаго боку падкрэсліваецца, што ў іх няма нейкай абсалютна палітычнай вагі, а барацьба з імі вядзецца. Тут
пытанне ўжо хутчэй у тым, ці гэта помста з боку Лукашэнкі, альбо Лукашенко пераацэньвае значэнне дэмакратычных сілаў, альбо, магчыма, яны звонка і пакадаюцца, іх значэнне падаецца меншым, чым яно ёсць на самой справе. Пакіну гэтае пытанне адкрытым. Што тычыцца гісторыі з санкцыямі і з ціскам, то і гэты механізм пакуль не паказаў сваю эфектыўнасць. Сэнс санкцый у тым, каб прымусіць Лукашэнку змяніць сваю палітыку, пайсці хаця б на нейкія кампрамісы, вызваляць палітвязняў і іншае. І тут поспех гэтай палітыкі ён вельмі абмежаваны. Праблема заключаецца ў тым, што і ў гэтым выпадку шмат што залежыць ад еўрапейскіх гульцоў. Бо што могуць зрабіць беларускія дэмакратычныя сілы? Яны ўрэшце рэшт яны могуць зрабіць прапановы урадам, еўрапейскім урадам, прапанаваць стратэгію, якая падаецца ім эфектыўнай. Але ўрэшце рэшт рашэнне, якое будзе стратэгія, ці будуць прымацца санкцыі, ці будуць спробы размаўляць з Лукашэнкам, гэтае рашэнне будуць прымаць іншыя людзі, гэтае рашэнне будуць прымаць еўрапейцы альбо Дякую, вялікі Александр, за ваш каментар. Сёння гостем нашага эфіру быў Александр Фрыдман, палітычны аглядальнік і гісторык. Запраўды, у той час, калі сотні тысяч беларусаў вымушаныя пакінуць краіну за палітычнага пераследу, улады з задавальненнем прымаюць тых спецыфічных замежнікаў, якія шукаюць прытулку в Беларусі. Вядома, ад іх нерэдка патрабуюць супрацы з прапагандыстамі, якія ў сваіх мэтах адпрацоўваюць гэтых грамадзянаў заходніх краінаў. Давайте ўзгадаем замежнікаў, якіх выкарыстоўвалі лукашэнкаўскія і пуцінскія прапагандысты, а таксама тых, каго дыктатары асабіста прытулілі ў Беларусі і Расіі. Юлія Тельпук. Грамадзянін ЗША і Чэхіі без грошай і ў адчаі прарываецца з Літвы ў Беларусь. Спачатку праз адзін, потым праз другі пераход. Хаваецца ў вагоне таварняка, адкуль яго забіраюць беларускія памежнікі. 27-гадовы Антон Рос стаўся падарункам для прапагандыстаў. Расійскамоўны і згаворлівы, пахваліў беларусаў і чыстыя вуліцы, і ўмовы ўтрымання. Все хорошо, отлично обращаются, помощи. Только если можно было как-то остаться. Маме сказать, что все хорошо, здесь кормят, поят, тепло, можно отдохнуть, условия хорошие и все нормально. Важнае пакінулі за кадрам. Антон мае праблемы з памяццю, пераязджае з краіны ў краіну і знаходзіцца ў вышуку на просьбу ягонай маці. Наколькі этычна было публічна дапытваць затрыманага і, па-другое, хворага чалавека? Беларускага рэжыма любы заходні грамадзянін – гэта падарунак прапагандзе, можна яго выкарыстаць, каб ён распавёў, як на захадзе ўсё дрэнна, а ў Мінску добра, дзе беларускія памежнікі, а дзе некая этыка, і ўжо тым больш беларуская прапаганда. Для іх это ўсё расходны матэрыял, як яскрава показала гісторыя Эміля Чэчкі. 3 гады таму польскі дэзерцір Эміль Чэчка перабег на тэрыторыю Беларусі, дзе стаўся зоркаю праўладных СМІ у інфармацыйнай кампаніі вакол міграцыйнага крызісу на мяжы з еўразвязам. Жаўнер заявіў, што разам са служыўцамі масава расстрэльваў мігрантаў. Когда были ранены, приходилось их добивать. Я слышал, что были такие люди. Праз год следчы камітэт Беларусі паведаміў. Поступило сообщение об обнаружении повешенным Эмиля Чечка по месту проживания в городе Минск. Яшчэ праз год Лукашенко падпісаў указ аб наданні грамадзянства Томашу Шміту, былому суддзі Варшаўскага адміністрацыйнага суда. Польша абвінаваціла Шміта ў шпіянажы на карысць Беларусі, а перад беларусамі той выступаў супраць несправядлівай прыкрай палітыкі, якую ўлады Польшчы праводзяць у адносінах Беларусі. Александр Лукашенко даваў прытулак у Беларусі таксама палітыкам. У 2010 годзе ён прыняў зрынутага прэзідэнта Кыргызстану Курманбека Бакеева. Исключительно, чтобы не допустить развала государства, я тогда сказал: хорошо, я готов покинуть Кыргызстан. Бакеев называў рэвалюцыю купленай на грошы еўразвязу і ЗША, што супадала з рыторыкай Лукашэнкі пра беларускую апазіцыю. І трэцяя катэгорыя замежнікаў, якія знаходзяць прытулак у Беларусі, бізнесоўцы. Напрыклад, Віктор Братко, украінскі банкір, які ў 2016 годзе скраў на радзіме $44 мільёны. Казалось бы, как можно вывести деньги
из фонда гарантирования для того, чтобы их использовать для разных целей. Мінск адмовіў Кіеву ў экстрадыцыі, заявіўшы, што на радзіме мужчыну пераследуюць паводле палітычных матываў. Запрашэнне беларускага дыктатара сталася пасткаю для заснавальніка ПВК Вагнера Евгения Прыгожина. У чэрвені 2023-го той абвінаваціў расійскае вайсковае кіраўніцтва ў ракетным удары па сваіх байцах і пайшоў маршам на Маскву з баявымі атрадамі. Лукашенко вызваўся на ролю медыятара і заявіў, што гарантуе бяспеку Прыгожину і мяцежнікам. Путіну трэба было кудысьці дзець у гэты момант Прыгожина, а вось скарысталі Лукашенку і паразмаўляць можа з Прыгожиным і прыюціць, і потым, калі трэба, вось так Прыгожина добра перахапілі і фактычна ў Расіі забілі. А Лукашенко, конечно, мастерски адмазаўся. У дзень гібелі Прыгожина прапагандыст ТУР задаў Лукашенку няёмкае пытанне. С того, как это случилось, от некоторых сил в ваш адрес начали лететь упреки. Я предложил, говорю, если вы чего-то боитесь, я буду разговаривать с президентом Путиным, мы вас выведем в Беларусь. Мы вам гарантируем в Беларуси полную безопасность. Вагнеровцам отдельно, о Пригожине я говорю только в шутку, вот когда мы рассуждали, шел разговор о безопасности. Сам жа Путін прытуліў дзясяткі ўцекачоў высокага палёту. Пасля тюльпанавай рэвалюцыі 2005 года ў Расію ўцёк першы прэзідэнт Кыргызстану Аскар Акаев, які утрымліваў уладу 15 гадоў. За 9 гадоў да гэтага крамлёўскае прыстанішча знайшоў выгнаны пасля Майдану 2014 года Віктор Януковіч з часткаю свайго атачэння. Гэта былы прэм'ер-міністр Мікалай Азараў, экс-кіраўнік МУС Віталій Захарченко, былы кіраўнік Нацбанку Сергей Арбузаў, былы кіраўнік адміністрацыі Януковіча Андрэй Клюеў. У 2018-м расійскае грамадзянства здабыў абвінавачаны ў карупцыі былы міністр абароны Арменіі Мікаэл Гаруцюньян. Пасля вызвалення з палону ў 22-м годзе у Расіі нарошчвае бізнес былы украінскі дэпутат і кум Владзіміра Пуціна Віктор Медведчук. Летась прытулак атрымаў былы кіраўнік сірыйскага рэжыму Башар Аль-Асад і ягоныя блізкія. Перад Башарам Аль-Асадам у Пуціна былі палітычныя даўгі. Нягледзячы на гэта, кіраўнік Крамля можа пайсці на здраду, сцвярджае расійскі палітолог Дзяніс Левін. Неизвестно, что будет в будущем. Например, будущая Сирия вообще не безоблачная, совершенно непонятно, что там будет происходить. И вариант, при котором на штыках любое там соседствующее или несоседствующее государство приносит другого лидера, он совершенно не может быть исключен. 6 гадоў таму Кремль быў гатовы прыняць яшчэ аднаго дыктатара. Если бы, например, в 2018-2019 году революция в Венесуэле победила и к власти пришел Хуан Гвайдо, то я уверен, что на самолетах Роснефти, которые тогда стояли в аэропортах Каракаса, вывезли бы и, Мадуро, и также он бы сидел у нас в Подмосковье. Найбольш знакамітым сярод уцекачоў у Расію застаецца амерыканец, былы супрацоўнік ЦРУ Эдвард Сноуден. У 2013 годзе ён раскрыў звесткі пра метады электроннага сачэння, якія выкарыстоўвалі амерыканскія спецслужбы. Юлія Цяльпук, Белсат. Больш навінаў у нашым тэлеграм-канале, на які можна перайсці праз QR-код на вашых экранах. З захаваннем бяспекі падпісвайцеся і чытайце. Таксама зазірайце на інтэрнэт-старонку belsat.eu. А ўжо зараз прэзентуем артыкулы і матэрыялы, якія цягам тыдня падрыхтавалі нашыя калегі. Белсат онлайн праз імгнення. Прэм'ер-міністр Александр Турчин падпісаў пастанову, якая карэктуе сістэму рэгулявання цэнаў у Беларусі. Адпаведныя змены мусяць набыць моц 15 красавіка. Гэта 6-я спроба перапісаць правілы цэнаўтварэння. Падрабязней чытайце ў матэрыяле нашых калегаў на сайце belsat.eu. Чыноўнікі на 120 пазіцыяў скарацілі пералік тавараў, цэны на якія штучна стрымлівае дзяржава. Цяпер іх засталося 211. Гэтак званы баршчавы набор усё яшчэ пад пільным кантролем. У залежнасці ад сезону кошт гародніны, а таксама яблыкаў будуць рэгуляваць. Дык ці ёсць тут эканамічная лібералізацыя і ці чакаць хуткага росту цэнаў? Адказы шукайце на нашым сайце. Я сам стаяў калісьці са шчытом і з пачуццём сораму згадваю пра гэта. Беларускі падпалкоўнік у адстаўцы і былы палітвязень у шчырай размове з журналістам сайту belsat.eu распавядае, чаму на прэзідэнцкіх выбарах 20-го не аддаў за Лукашэнку свой голас і выходзіў у афіцэрскай форме на маршы пратэсту.
Герой публікацыі 52 гады. Да 20-го года ён падтрымліваў Лукашэнку. Сумнявацца ж у куміры пачаў, калі пайшоў на пенсію, бо, маўляў, стаў больш думаць. Падчас пратэстаў ён не застаўся ў Баку. Яго затрымлівалі на маршах, кідалі на Акрэсціна, а потым завялі крымінальную справу і засудзілі на 2 гады калоніі. Пра асаблівасці светапогляду людзей у пагонах, асабісты шлях інтэлектуальнай эвалюцыі і спробы пабудаваць новае жыццё пасля вызвалення чытайце на belsat.eu. Міністэрства інфармацыі Беларусі дадало ў спіс забароненых 27 новых кніг, у тым ліку сусветна вядомыя творы. Сярод іх, напрыклад, воблачны атлас Дэвіда Мітчела, дзеці з камеры захоўвання Р'ю Муракамі ды іншыя. Раней былі забароненыя дзесяткі беларускіх кнігаў. Нашыя калегі з YouTube рэдакцыі пацікавіліся ў гледачоў, што яны робяць з неўзгодненай уладамі літаратурай. Бальшыня рэспандэнтаў адказала, што не зважае на забароны і працягвае чытаць занесеныя ўладамі ў спіс кнігі. Амаль траціна прызнаецца, што забарона толькі падаграе інтарэс да твору ці аўтара. І толькі 4% не рызыкуюць і адкладаюць небяспечныя кнігі ў бок. Калі хочаце падзяліцца сваім меркаваннем, шукайце апытання на YouTube-канале Belsat Live. Беларус Дзяніс Яфрэменка перамог у штогадовых армейскіх спаборніцтвах Best Warrior у ЗША, де атрымаў прэстыжнае званне жаўнер году штата Каліфорнія. Дзяніс пераехаў у Амерыку ўсяго 5 гадоў таму. Служыць у Нацыянальнай гвардыі. На YouTube-канале Belsat Live можна даведацца пра выпрабаванні на шляху беларуса да перамогі. Спаборніцтва «Найлепшы баец» – штогадовы конкурс, які праводзіцца арміяй Злучаных Штатаў для вызначэння і ўшанавання найбольш кваліфікаваных і дасведчаных вайскоўцаў у розных вайскова-прафесійных спецыяльнасцях. Яго мэта – праверыць фізічную падрыхтоўку жаўнераў. Падрабязней пра дысцыпліны конкурсу глядзіце на YouTube-канале Belsat Live. У Санкт-Петербургу зноў згарэл аўтобус Менскага аўтазаводу. Раней расійскія чыноўнікі сярод прычынаў падобных узгаранняў называлі кароткае замыканне і дэфектыўную прыладу гідрапрываду радыятара. Агулам кампаноўка мазаў шмат гадоў не мянялася, яна не адаптаваная пад сучасныя патрэбы. Відэо са свежым інцыдэнтам цалкам можна паглядзець у нашым тэлеграм-канале. Што ж, дзякую, што правялі гэтую гадзіну з намі. Глядзіце нашы праграмы на YouTube і ў сацыяльных сетках. З вами быў Віталь Цыганкоў. Заставайцеся з Белсатам.